Добрый дзень усім добрым людзям. Зараз мы знаходзімся ў краме, выдатны цэнтр такі гандлёвы. Бачыце, там наперадзе шкляныя перагародкі ахоўныя такія стаяць. Гэта зроблена з дуплекса. Спецыяльнае такое шкло. І вось наш мясцовы прараб папрасіў прынесці гэта шкло, паставіць некуды яму дапамагчы. І некаб займацца сваёй працай электрыкай. Мы, добрая душа, вырашылі дапамагчы паднесці гэты дуплекс прарабу. І вось адно шкло мы аднеслі з сынам, вось такі кавалачак, где-то 1,20 на 1,20 м. А гэта яшчэ адно вялізнае шкло, яно недзе 1,50 м, 2,5 метра. І мы яго таксама вырашылі цягнуць. Яно такое цяжкое і слізкае. Неслі мы неслі, і аб прыступку як даліся куточкам. І паглядзіце, якая стала прыгажосць. Бачыце, якія крысталы, бачыце, якія тут, як быццам бы мармур нейкі такі, алмазы, дыяманты. І вось гэты ліст ператварыўся у такую прыгажосць. І мы трапілі, ну, магчыма, прараб трапіў на грошы. І што яшчэ цікава паглядзець, як яго напружанне выгнула гэты ліст. Ён стаў такі, гэты кавалак у нас цэлы дуплекс, а гэты яго выгнула, таму што ён пашырыўся з-за гэтых мікратрэшчын і стаў такі выгнуты. Але вельмі прыгожы які-небудзь дызайн, калі выкарыстоўваць, і яшчэ куды-небудзь. Якая структура. Калі самому так рабіць, не зробіш. А тут вельмі добра. Вось такая прыгажосць можа атрымацца. Але гэта прыгажосць каштуе грошай, мама, не гаруй. Усім усяго найлепшага, каб усё у вас было без прыгод.